Паважаныя калегі, спяшаюся вас павіншаваць з надыходзячымі святамі і падсумаваць падзеі адыходзячага года. Гэты год быў па-сапраўднаму складаны і праверыў многіх на трываласць. Мы шлі наперад, сумленна змагаліся за справядлівасць, падтрымлівалі родных і сяброў. І нават цяпер верым у тое, што Новы год – гэта светлае і казачнае свята. А байкуранту – гэта надзея на светлую і шчаслівую будучыню, якая будзе толькі мацнець у сэрцах беларусаў. Цуды і самыя запаведныя жаданні сапраўды будуць здзяйсняцца. Новы год – час выдатных падарункаў і сюрпрызаў. Жадаем вам сустрэць яго з аптымізмам, правесці прадуктыўна, дасягнуць высокіх вынікаў. Жадаем павагі калег і кар'ернага росту. Будьце шчаслівыя, паспяховыя і поўныя энергіі. Хай родныя і блізкія падтрымліваюць вас і атачаюць клопатам. Хай у вашай сям'і пануе мір і дастатак, гармонія і любоў. А жыхарам Мазыра пажадаем здароўя і шчасця. Шчыра віншуем нараджэннем Христовым і Новым годам. У час, калі перад намі паўстае ўсё болей выклікаў, няхай Божья любоў нас сагрывае ўсіх гэтымі снежаньскімі днямі.